Explorers, pioneers. You said science is about meeting... Цяга да даследавання ў нас у крыві. Гэта тое, што прымушае нас ісці наперад. Гэтыя словы з фільму «Інтэрстэлар» дакладна апісваюць сутнасць чалавечай натуры. Людзі заўсёды спрабуюць разумець навакольны свет і адкрываць новае. Кожны з нас можа стаць даследчыкам і дапамагчы навуцы. Адкрыю сабе вучонага. Deal? Deal. Прывітанне, дарагія слухачы, вы слухаеце наш падкаст пра грамадзянскую навуку. І сёння мы працягваем размову пра тое, як звычайныя людзі могуць удзельнічаць у вырашэнні экалагічных праблем. І паразмаўляем мы сёння пра вельмі цікавы падыход, так званы прыродападобны, альбо той, што абапіраецца на прыроду. Гэта пераклад з ангельскай мовы, дзе гэта гучыць як nature-based solution. Што ж гэта такое? Якія праблемы вырашаюць пры такім падыходзе і як гэта звязана з гарадамі, у якіх мы жывем? І самае цікавае, як кожны з нас можа паўдзельнічаць у такіх праектах. На ўсе гэтыя пытанні нам дапаможа адказаць наш пастаянны эксперт Уладзімір з фонду «Неруш Натура». Добрый дзень, рады зноў быць з вами. Сёння я раскажу, як мы можам выкарыстоўваць сілу прыроды для вырашэння сур'ёзных праблем, ад кліматычных наступстваў да забруджвання вады і паветра. Мы пагаворым і аб зялёных насаджэннях, і аб балотах, і аб тым, як дажджавая вада можа не быць праблемай, а стаць часткай экалагічнага рашэння. Не раз абмяркоўвалі важнасць зялёных насаджэнняў, але што ж такое гэтае прыроднае рашэнне? Нашмат большае, чым проста саджаць дрэвы, гэтае прыроднае рашэнне. Гэта такі падыход, калі мы выкарыстоўваем сілу і заканамернасці прыроды і прыродных экасістэм, каб вырашыць нашы гарадскія і глобальныя праблемы. Гэта можа быць аднаўленне лесу, азеленне паселішчаў, стварэнне біясажалак або дажджавых садоў. І сутнасць адна – працаваць разам з прыродай, а не супраць яе. Напрыклад, замест таго, каб бетанаваць рэчышчы ракі, лепш пакінуць натуральныя берагі з раслінамі. І яны самі будуць змагацца з эрозіяй, чысціць ваду і дапамагаць пры паводкі. Добры прыклад тая ж Варшава. Тут уздоўж Віслы захаваліся дзікія берагі, лясы і ахоўваемая зона Натура 2000. І гэта прама ў цэнтры горада. І такое рашэнне не толькі экалагічнае, але дастаткова рэдкае для Еўропы. Але ў Польшчы працягваецца дыскусія. Ёсць такія галасы, што трэба Віслу зрабіць суднаходнай, і гэта звязана якраз менавіта з яе рэгуляцыяй, то бок бетанаваннем берагоў. Чаму той падыход, які вы прадстаўляеце, лепшы? Па-першае, прырода ведае лепш. І ў выпадку розных экстрэмальных праяваў вось гэтае натуральнае рэчышча, яно больш будзе прыдатнае для бяспекі людзей, і того ж самого горада Варшава. А бетонныя руслы, яны вельмі цяжка упраўляюцца, і пераўтварэнне ракі ў суднаходнае некае русла гэта эканамічна не будзе эфектыўным. Таму што Вісла, як і многія іншыя рэкі Еўропы, зараз перажываюць не лепшыя часы ў сувязі са зменамі клімату, і ўзровень вады ён не такі вялікі, там хадзілі камерцыйныя судны. Вяртаючыся да нашай тэмы, якія канкрэтна праблемы можна вырашыць пры дапамозе такога падыходу? Прыродна-арыентаваныя рашэнні яны дазваляюць вырашаць розныя задачы. Напрыклад, можна знізіць наступствы спякоты, засух і паводак праз тыя ж самыя зялёныя дахі, якія памяншаюць спякоту ў гарадах і затрымліваюць вялікія аб'ёмы ападкавых водаў. Чым больш зеляніны і прыродных зон, тым больш шансаў захаваць рэдкія віды жывёл і раслін. Думаю, прыродную эстэтыку ніхто ў гарадах не адмяняў. А біясажалкі і дажджавыя сады яны дапамагаюць збіраць і чышчаць дажджавую ваду і памяншаюць нагрузку на ліўнёвую каналізацыю гарадоў. Дрэвы і зялёныя дахі яны чысцяць паветра, якім мы дыхаем. І трэба памятаць, што забруджванне паветра гэта асноўная прычына захворванняў дыхальнай сістэмы ў чалавека. Так што дрэвы нашы выратавальнікі. І вся тая ж самая зелень, зялёныя дрэвы, кусты, яны зніжаюць
павышае тэмпературу паветра і робяць горад больш камфортным. Владимир, я разумею, што гэта тэарэтычныя такія выкладкі, а вось практычна на ўзроўні, скажам, двара ці некалькіх дамоў, што можна канкрэтна зрабіць сіламі звычайных людзей? Я б не пагадзіўся, што тэарэтычна гэта ўжо даказана. Калі будзе на вуліцы варшаўскай тэмпература 25 градусаў, можна зайсці ў цень дрэва і адчуць вось гэтае зніжэнне на 3-5 градусаў. А калі пра такія канкрэтныя лакальныя рашэнні, то гэта, канешне, па-першае, зялёныя дахі і сцены, таму што яны не толькі прыгожыя, але дапамагаюць захоўваць прахалоду ў будынках летам і цяпло зімой. Гэта пранікальныя тратуары, то есть пакрыцці, пры якіх дажджавая вада не залівае вуліцы, а сыходзіць у зямлю, у грунт і напітвае пасля дрэвы, кусты і травы. Дорогая технология. Это недорогая технология, то есть пранікальныя тратуары это ж тая самая костка з бетону, але яна не шчыльная, а яна нагадвае умацаванне, якое нават запаўняецца глебай і прарастае. Так. То есть гэта дазваляе знізіць наступствы вось гэтага сцёку вады з гэтай тэрыторыі і не весці дадатковую ваду, калі дрэвы трэба паліць. Біясажалкі гэта прыродныя сістэмы фільтрацыі вады, якія прызначаюцца для адводу з вуліц і парковак вялікай колькасці дажджавой вады і ўяўляюць сабой неглыбокія каналы або паглыбленні ў зямлі з раслінамі, якія фільтруюць ваду прама на месцы. І таксама біясажалкі дастаткова распаўсюджаны, напрыклад, у нізкіх месцах Варшавы. Ну, а дажджавыя сады гэта падобны на басейны ямы, паглыбленні, у якіх дажджавая вада затрымліваецца да таго часу, пакуль не усмактаецца ў зямлю. Ну, і выглядаюць дастаткова прыгожымі такія ямы з раслінамі, якія збіраюць, чысцяць ваду з дахаў ці парковак. Каб такія рэчы рабіць, гэта трэба мець нейкія спецыялізаваныя веды. Ну, звычайны чалавек, які ніколі не сутыкаўся, ці ён в стане будзе гэта апанаваць? Канешне, цяперашнія спецыялісты, праектыроўшчыкі, архітэктары, яны ўжо асвойваюць гэтыя тэхналогіі і пры прасторавым планаванні яны гэта ўсё ўлічваюць, таму што ім трэба рабіць разлікі не толькі па закупу матэрыялаў, але і па стратэгічных наступствах для гэтай тэрыторыі, як яна будзе выглядаць і як яна будзе адпавядаць дзеючым прыродным умовам на той ці іншай тэрыторыі. Чаму менавіта вось гэта прыродаарыентаванае рашэнне сёння становіцца такімі перспектыўнымі? Таму што такія рашэнні яны не толькі прыгожыя, але і карысныя, экалагічна. Напрыклад, у Варшаве апошнія гады пры рэканструкцыі дарог пайшлі на запаўненне прасторы паміж трамвайнымі шляхамі, рэйкамі, зялёнай травой або, напрыклад, некімі такімі тэрыторыямі запоўненымі сукулентамі. Гэта прыклад прыроднага рашэння, калі быццам бы тэрыторыя транспартнага прызначэння выконвае свае экалагічныя функцыі. І ўжо даказана, што прыродаарыентаваныя рашэнні на гарадской тэрыторыі гэта адначасовае рашэнне экалагічных, сацыяльных і эканамічных задач. Таму што дапамагаюць адаптавацца да зменаў клімату і нават змякчыць іх наступствы, паляпшаюць якасць жыцця гараджан, напрыклад, робяць больш чыстым паветра або дапамагаюць знізіць колькасць вады, якая магла б затапліваць гарадскія тэрыторыі. Ну і, канешне, яны часта аказваюцца таннейшымі за традыцыйныя інжынерныя рашэнні. І пры гэтым ствараюць працоўныя месцы, асабліва ў сферы ландшафтнага дызайну, азелянення, ну і навогуле аховы навакольнага асяроддзя. Гэта вельмі цікава, то, што вы расказваеце. А можа быць, вы бачылі нейкія цікавыя прыклады з гарадскога планавання, як гэта выкарыстоўваецца ў розных гарадах, у Польшчы ці ў той самай Беларусі? Калі гаварыць пра Варшаву, я ўжо прыклады такія назваў, і навогуле новыя тэрыторыі жыллёвага будаўніцтва, яны абавязкова ўключаюць такія элементы. Ну, а, напрыклад, у Еўропе вельмі вядомымі з'яўляецца Капенгаген, таму што там на гарадской тэрыторыі рэалізаваны ўжо цэлы набор прыродных рашэнняў, то есть это зялёныя дахі, водна-балотныя зоны прама ў горадзе, зялёныя калідоры, якія і захоўваюць біёразнастайнасць, і зніжаюць спякоту ў горадзе, і спраўляецца з ліўнямі. Ну і нават у Кітаі ідзе рэалізацыі праграме гарады-губкі, то есть гэта гарадскія тэрыторыі, якія змяншаюць рызыку паводак і літаральна ўбіраюць дажджавую ваду.
пераводзячы іх у экасістэмы. Гучыць сапраўды цікава, як сапраўднае пераасэнсаванне таго, якім павінен быць сучасны горад. То што, не пазнаем праз 20 год гарады? Менавіта так, таму што гэтае прыроднае рашэнне гэта не проста касметыка. Архітэктары сёння выкарыстоўваюць дадзеныя, напрыклад, карты зон спякоты або рызыкі паводак, дарэчы, такі распрацаваны і для Варшавы, і шмат якіх іншых еўрапейскіх гарадоў. Такія праекты, дарэчы, былі і ў гарадах Беларусі, і на іх аснове вызначаюць, дзе прыродныя рашэнні патрэбны ў першую чаргу. І гэта і ёсць якраз праектаванне разам з прыродай, калі прырода становіцца не проста фонам, а паўнапраўным суаўтарам гарадскога асяроддзя. А як тады звычайныя жыхары могуць уключыцца ў прасоўванне такіх прыродаарыентаваных рашэнняў? Ці ёсць нейкія для іх падказкі, як можна ўзяць удзел у нечым падобным? Вядома, на самой справе роля жыхароў у прасоўванні прыродаарыентаваных рашэнняў вельмі вялікая. Першае, з чаго можна пачаць, гэта збіраць і наносіць інфармацыю пра прыродныя рашэнні на спецыяльныя карты. Існуе нават такая міжнародная платформа ClimateScan, і яе каардынуе універсітэт прыкладных навук Ханзе, і сёння ў праекце ўдзельнічаюць больш за 2000 чалавек на ўсім свеце. Гэта як прадстаўнікі ўлады, так і проста актыўныя жыхары і спецыялісты. І зараз на гэтай міжнароднай платформе ўжо больш за 14 000 праектаў. Ад дажджавых садоў і біясажалак да зялёных дахаў і водаўтрымліваючых вуліц. І любы зацікаўлены чалавек можа дадаць туды інфармацыю пра родных рашэннях са свайго раёна. Дарэчы, ёсць там ужо і Варшава. І дадзеныя гэтай платформы дапамагаюць дзяліцца досведам, бачыць, што працуе, і натхняцца ідэямі іншых гарадоў. Ёсць таксама і міжнародная платформа Nature-Based Solution Platform, якая збірае інфармацыю пра самыя розныя праекты ва ўсім свеце і стварае гарадскі атлас прыроды. І ёсць там, напрыклад, вось у гэтым сервісе і праект з Беларусі, гэта парк Падніколле ў Магілёве, дзе ў рамках еўрапейскага праекта Камгор быў створаны серэнгарый. А што гэта такое? Гэта тэрыторыя, якая прадстаўлена в асноўным травяністымі раслінамі, і мала таго, што это травы, але і травы, якія маюць значэнне як лекавыя і дэкаратыўныя. Зараз пры падтрымкі Еўрапейскага Саюза рэалізуецца буйны праект па прыродных рашэннях Naturescape, дзе пытанням уцягвання грамадзян у абмеркаванне прыродных рашэнняў аддаецца вялікая ўвага, і будуць распрацаваны метадычныя матэрыялы кіраўніцтва з мэтай большага ўцягвання насельніцтва ў планаванні і праектаванні прыродных рашэнняў. Дарэчы, у Варшаве пры грамадскіх абмеркаваннях розных праектаў тэрытарыяльнай забудовы абавязкова ідзе грамадскае абмеркаванне розных прапанаваных рашэнняў. Вы, як чалавек, які грамадска актыўны і, напэўна, сутыкаліся з рознай публікай, ці людзі ў стане успрыняць вось гэту інфармацыю? Ці не можа быць тут такого проста кансерватыўнага падыходу, што а навошта мне нешта незразумелае, калі я ведаю вось як там рабілі дзяды і прадзеды, і так буду працяг? Так, можна рабіць як дзяды і прадзеды, але свет змяняецца прыроднае асяроддзе, і вельмі важным у гэтым працэсе не проста выказваць ідэі, але і тлумачыць доўгатэрміновыя наступствы, напрыклад, для самого чалавека, для яго здароўя, расказваюць, чым можа, напрыклад, быць небяспечная спякота і як яе можна пазбегнуць, чым небяспечна для гарадской тэрыторыі засуха і як яе можна пазбегнуць. Але ведаеце, ёсць ж прыклад з выпальваннем. Штогод інфармацыя, дзе кажуць, што гэтага лепш не рабіць, а робяць это, працягваюць рабіць, і нават там, дзе пажары, ёсць рызыка пажараў. Вось у дадзеным выпадку, мабыць, тут спрацоўвае пакуль певень не клюне. То есть, калі чалавек адчуе сапраўды і убачыць рэальна негатыўныя наступствы свайго дзеяння, то я лічу, што ён не будзе ўжо далей такое рабіць. Што ж, Уладзімір, дзякуй вам вялікі за дапамогу у разуменні таго, дзеля чаго і навошта рэалізуюцца цяпер прыродаарыентаваныя рашэнні. Нагадаю, што гэта такі падыход, які дапамагае вырашаць гарадскія праблемы, альбо шырэй праблемы экалогіі для чалавека з дапамогай самой прыроды. Спадзяюся, што наш сённяшні выпуск натхніць вас на тое, каб не трымацца за тое, што вядома спакон вякоў, а паглядзець па-новаму на сваё асяроддзе, двор, вуліцу і раён. І калі у вас засталіся пытанні, ідэі, ці вы хочаце расказаць аб сваім вопыце, абавязкова пішыце нам у соцсетках або па электроннай пошце. Мы будзем рады пачуць вас. It's like we've forgotten who we are now. Explorers, pioneers.
You said science is about meeting with Цяга да даследавання ў нас у крыві гэта тое, што прымушае нас ісці наперад. Stars. Гэтыя словы з фільму «Інтэрстэлар» дакладна апісваюць сутнасць чалавечай натуры. Людзі заўсёды спрабуюць разумець навакольны свет і адкрываць новае. Кожны з нас можа стаць даследчыкам і дапамагчы навуцы. Адкрыю сабе вучонага. Deal? Deal. All right.